Вітаем спадарства, 18 красавіка, субота, раніца з Белсатам пачынае ваш і наш. І наш дзень. Што цікавага мы абмяркоўвалі на гэтым тыдні. Якія падзеі прыцягнулі вашу увагу, нашыя дарагія сябры, нашыя гледачы. Спадзяюся, вы ўжо прачнуліцеся і таксама далучаецеся да нашай трансляцыі, да нашага чату, вядома. Будзіце всех, хто там у суседнім пакоі яшчэ дрыхне. Давайте, Белсат пачынае. Сёння паговорым пра выбары, якія ўжо назвалі самымі важнымі еўрапейскімі выбарамі года. І это не беларускія выбары, пакуль, на жаль. Ну, бо ў Беларусі пакуль што няма выбараў. І, канешне ж, я згадваю Вугоршчыну, але не пакідаем без увагі і нашу цудоўную Беларусь. Паговорым пра новыя законы і аматараў слухаць музыку ў лесе. І як заўсёды, будзе шмат цікавых таленавітых апантаных сваёй справай беларусаў і беларусак з новымі кнігамі, выбітнымі праектамі і проста добрымі парадамі. Ну і спадарства, чакаем ад вас вашай актыўнасці. У каментарах пішыце, якога госця вы чакаеце ў нашай праграме, альбо госцю, з кім вам хацелася б пачуць, паглядзець, паслухаць размову. Нам сапраўды цікава, і калі гэта будзе рэальна, мы абавязкова пастараемся запрасіць усіх з гадамі вамі асобаў. Зробім усё, што ў нашых сілах. Пачынаем, як абяцалі, з выбараў у Вугоршчыне. Чаму іх назвалі такімі важнымі і што зменіцца цяпер? А дакладна зменіцца для нашай краіны. Давайте разбірацца ў нашым сюжэце і потым з нашым госцем. Першы працоўны тыдзень пасля парламенцкіх выбараў у Вугоршчыне завяршаецца ў атмасферы, якую краіна не ведала апошнія 16 гадоў. Эпоха Віктара Орбана, якая здавалася вечнай, сутыкнулася з самым сур'ёзным выклікам. Віктар Орбан – сапраўдны палітычны хамелеон. Напрыканцы 80-х ён праславіўся як яркі малады дэмакрат, які публічна патрабаваў ад савецкіх войскаў пакінуць Вугоршчыну. Пасля прыходу да ўлады ён абвесціў курс на пабудову неліберальнай дэмакратыі. Яго рэжым трымаецца на трох кітах: жорсткая барацьба з міграцыяй, абарона традыцыйных каштоўнасцяў і пастаянная рыторыка пра тое, што ЕЗ – гэта новы Савецкі Саюз, які спрабуе адабраць суверэнітэт у вугорцаў. Орбан стварыў сістэму, дзе фальсіфікацыі на выбарах не патрэбныя, бо само поле гульні нераўнапраўная. Каля 90% СМІ кантралююцца дзяржавай або сябрамі Орбана. Яго партыя Фідэс змяніла межы выбарчых акругаў так, каб нават пры меншай колькасці галасоў атрымліваць больш мандатаў. Грошы падаткаплатнікаў ішлі на агрэсіўную рэкламу ўраду, якая нічым не адрознівалася ад перадвыбарчай агітацыі Фідэс. Орбан стаў галаўным болем для НАТО і ЕЗ. Яго падазраюць у залішняй лаяльнасці да Расіі не проста так. Вугоршчына засталася адзінай краінай еўразвязу, якая пасля 2022 года не толькі скараціла закупаў расійскага газу, але і павялічыла яго пастаўкі. Венгрыя рэгулярна выкарыстоўвала права вета, каб блакаваць фінансавую дапамогу ўкраіне. Орбан быў адзіным лідарам краіны ЕЗ, які публічна паціскаў руку Пуціну. На гэтым тыдні новы лідар Петер Мадзяр, былы паплечнік Орбана, які перайшоў у апазіцыю, пачаў фармаваць кааліцыю. Упершыню за доўгі час у Брусэлі ўздыхнулі з палёгкай. Мадзяр ужо заявіў, што Вугоршчына павінна вярнуцца ў еўрапейскую сям'ю, падтрымаць Украіну і, галоўнае, аднавіць працу незалежных судоў. Але ж прыемна ведаць, я думаю, што ў свеце існуюць прэзідэнты, якія сыходзяць мірна, калі прыйгрываюць выбары, і такое адбываецца. Вось бачыце, все магчыма. Чаму гэта важна для нас, я думаю, тут разважаць шмат не трэба, все зразумела. Все зразумела, а каму не зразумела, патлумачыць былы дыпламат, аналітык Павел Слюнкін. Павел, вітаем. Добрая раніца. Добрага дня. Павел да нас завітаў, я кажа, рэдка встае з такога дня, але тэма сёння важная. Ну што ж, можа адразу і прыцягнем Беларусію сюды. Ну, Лукашенко павіншаваў Мадзяра, хаця, ну, здавалася б, калі 10 апазіцыі выйграе, Лукашенко такое, ну, не любіць такое, а тут павіншаваў. Чаму? Ну, па-першае, Венгрыя была сярод тых краінаў, да якіх беларуская ўлада ставіцца своеасабліва, то бок ёсць краіны, якіх яны не віншуюць, ёсць краіны, якія дапамагалі ім выходзіць з-пад санкцый, якія дапамагалі ім лабіраваць свае інтарэсы. Як мы ведаем, міністр замежных спраў Вугоршчыны Петр Сіярта, ён рэгулярна ездзіў у Мінск, і з Орбанам былі адносіны таксама даволі добрыя і да 2020 года, нават і пасля. І таму мне здаецца, што это прагматычны разлік. Мінск хоча захаваць гэтыя адносіны з Вугоршчынай нават пасля змены ўрада. Я, дарэчы, лічу, што гэта не той, каб зусім нерэалістычна.
Ці можна гаварыць пра тое, што Лукашенко яшчэ спадзяецца на тое, памятаючы, што калісьці і Орбан быў цалкам сабе больш-менш адэкватны праеўрапейскі палітык, і тут як бы многія мадзяры называюць, што гэта як малады Орбан. Лукашенко спадзяецца, дзякуючы амерыканскім таблеткам, што ён яшчэ прасядзіць, дай Боже, колькі, і за гэты час мадзяр стане Орбанам, і тады ўсё па накатанай. Я думаю, ён разважае трошку ў катэгорыях іншых пра нацыянальны інтарэс. Ён лічыць, што тая палітыка, якую праводзіў Віктор Орбан, яна ўсё роўна падначаленая інтарэсам ці разуменнем палітычнымі элітамі Угоршчыны інтарэсу гэтай краіны, і што, нягледзячы на тое, што ўрад зменіцца, гэтыя інтарэсы застануцца некранутымі. Так? І таму гэта будзе іх усё роўна стымуляваць, падтрымліваць і кантакты з Масквой, і кантакты з Мінскам. І калі сапраўды ў гэтым ёсць нейкая рацыё, то не мае сэнсу адразу ісці на пагаршэнне гэтых адносінаў і віншаваць яго. Таму я думаю, з пункту гледжання Мінска это цалкам лагічна спрабаваць паказаць, што вось вы збіраецеся захаваць гэта добрыя адносіны, і з нашага боку нічога не зменілася. Вось дзе добрыя адносіны паміж Менскам і Будапештам асабліва шчыльныя, і вось гэтыя кропкі супрацоўніцтва, на якія разлічвае Лукашенко, што далей зможа працягнуць? Што ім важна? Я думаю, што самае галоўнае гэта менавіта палітычнае лабіраванне інтарэсаў Мінска, бо бачна, што з Еўрапейскім Саюзам у Мінска не атрымліваецца апошнія 6 гадоў. Так? А Угоршчына, яна і да 20-го, і пасля гэтага года яна выступала адным з галоўных саюзнікаў унутры Еўрапейскага Саюза наконт дыялога, напрыклад, з беларускімі ўладамі, наконт таго, што санкцыі не трэба ўводзіць, так? Ці што яны неэфектыўныя, што іх трэба здымаць, што Мінск трэба вяртаць у гэту вось лона кааперацыі з Еўрапейскім Саюзам. Гэта ўсё тое, то праз Будапешт гэта робіцца Мінскам нашмат прасцей, чым каб яны гэта лабіравалі самастойна. Так? І ў гэтым сэнсе гэта такі вялікі капітал, ён даволі унікальны. Зараз яшчэ Роберт Фіцо з'явіўся ў Словаччыны. Я думаю, што яны з Бабішам у Чэхіі таксама будуць спрабаваць працаваць. А з эканамічнага пункту гледжання былі спробы. Яны, калі ў 2020 годзе Віктор Орбан прыязджаў у Мінск, яны размаўлялі пра тое, што трэба гандаль давесці да паловы мільярда даляраў. Гэта не атрымалася зрабіць. Зараз, мне здаецца, па стане на 24-25 год каля 140 мільёнаў толькі гандлю было. То бок гэта не нешта такое фундаментальнае, за што яны будуць сапраўды чапляцца. То бок ўсё ж такі сэнс тут пра палітыку. Вось мы як бы разумеем, што важна Лукашэнку. А наколькі гэта будзе перагукацца з новымі ўладамі? Мадзяру цікава што-небудзь ад Беларусі? Ёсць вось насустрач? Это насамрэч вельмі добрае пытанне, і у мяне няма на яго адказу. Я думаю, што ёсць некаторыя рэчы, які Мінск будзе спрабаваць мадзяру прадаваць. Па-першае, мадзяр казаў, што ён і з Пуціним паразмаўляе, так? Калі адтуль патэлефануе, то бок ён не выступае катэгарычна супраць камунікацыі з Масквой. І з гэтага пункту гледжання незразумела, чаму ён павінен выступаць супраць камунікацыі з Мінскам тады. Я думаю, што тут вельмі шмат будзе залежаць ад таго, як да гэтай камунікацыі будуць ставіцца ў Брусэлі і галоўныя партнеры Угоршчыны, але і ад актыўнасці Мінска, наколькі яны будуць вось гэтаму працэсу дапамагаць. А там паглядзім, бо гэта насамрэч не такое адназначнае пытанне. То бок з аднаго пункту гледжання Мінску і не тое, каб шмат ёсць што прапанаваць, але і з іншага боку, а чаго губляць гэты рэсурс, які ў Угоршчыны быў? Можна яго пакінуць, проста зрабіць, напрыклад, рыторыку больш жорсткай. Вось пытанне, якую рыторыку будзе абіраць Петр Мадзяр зараз, асабліва ў кантактах з Брюсселем. Вось мне гэта цікавіць. Бо апошнім часам Угоршчына стала такой чорнай аўцой, проста авечкай у еўразвязе. І я, калі вось у Брюсселі былі нейкія сустрэчы, і шмат абмяркоўвалася, як зрабіць так, каб іх выключаць з галасавання, бо яны шмат што блакуюць. Вось ці, як аналітык, ты бачыш перспектыву, што гэта зменіцца, і ўсё ж такі Угоршчына стане на такі больш праеўрапейскія рэйкі і перастане блакаваць такі важныя змены для саміх еўрапейцаў. Так, я думаю, это адно з галоўных адрозненняў паміж Орбанам і Мадзярам, што ён усё ж такі ён кажа, што галоўны гэта інтарэсы Угоршчыны, але ён такі больш еўропацэнтрычны, то бок ён заходзіў менавіта з пазіцыі
супраць еўраскептыцызму Орбана. То бок, што партнеры ў нас у Еўросаюзу ёсць, мы павінны разблакаваць грошы, якія былі заблакаваныя, мы павінны падтрымліваць гэтыя добрыя адносіны, не сварыцца, і гэта, дарэчы, вельмі добра адпавядае інтарэсам, ну, як кажам, папулярнасці гэтай ідэі сярод і насялення, так, у Угоршчыне. Бо Віктор Орбан ішоў супраць меркаванню сваіх людзей, калі казаў пра тое, што вось, можа быць, з Еўросаюза трэба выйсці, ці што Еўросаюз гэта там дрэнная структура. А я думаю, што ў гэтым сэнсе мы пабачым сапраўды гэтае адрозненне. Я думаю, што будзе пазітыўны прагрэс у сэнсе Угоршчыны для Украіны. То бок Угоршчына, я спадзяюся, перастане блакаваць гэты крэдыт на 90 мільярдаў еўра. Пытанне проста ў тым, ці зойме гэтае месца нейкая іншая краіна, якую вось займала Угоршчына, ці Словаччына пачне гэта зараз рабіць. Не занадта вялікія спадзевы на Мадзяра, тому што, ну, згадваючы зноўку шлях і самога Орбана і ацэнкі многіх экспертаў, што і Мадзяр то дастаткова такі папулістскі палітык і таксама выйшаў з атачэння Орбана. Ці не занадта шмат падобнага, каб вось столькі светлых надзеяў складваць? Я ведаю, што хачу табе сказаць, правесці такую паралель. Вось глядзі, чаму Орбан прайграў? Это быў чалавек, які такі ўжо, вось, людзі яго глядзяць апошнія 15 гадоў вось неспынна па тэлебачанні. Тэлебачанне таксама ператварылася ў такую прапагандысцкую машыну. Чалавек набраў вагі, ён выглядае ўжо такі, як, вось, бетаеш, насыціўся гэтай уладай. Ён павольны, такі неэфектыўны. Ён абяцаў не ўцягваць краіну ў вайну, казаўшы, што вось Украіну Еўрасаюз зашмат падтрымлівалі, па сутнасці ўцягнуў гэтую краіну ў вайну на баку Расіі, так, тым, што блакуе супраць Украіны ўсе магчымыя шляхі, крэдыты, абяцаў добрую эканоміку, але па сутнасці за апошнія 4 гады эканоміка Угоршчыны, яна проста знаходзіцца ў рэцэсіі і неўспынных праблемах, і людзі гэта адчуваюць. Ён абяцаў з Еўрасаюзам, то бок, ну, Угоршчына частка Еўрасаюза, гэта даволі такая папулярная ідэя у Угоршчыне з добрага супрацоўніцтва з ЕС, і тут ён пасварыўся. І тут, значыцца, выходзіць малады, прыгожы чалавек з гэтай номенклатуры, які з Орбанам працаваў шмат гадоў разам і ўскрывае гэтую сістэму. І ён сыходзіць менавіта з тых пазіцый, якія падтрымліваюць гэтыя людзі. І я думаю, гэта вельмі такі добры прыклад таго, як гэта можа адбывацца у Беларусі, так, ці як магло б адбывацца ў Беларусі, там, у 20-м годзе, напрыклад. На гэтым фоне, вось, паралелі, мне здаецца, відавочныя. Так, таксама стары чалавек, неэфектыўны, які з усімі сварыцца, выглядае ўжо таксама не вельмі добра. І тут прыходзіць нейкі малады чыноўнік з атачэння Лукашэнкі і выходзіць... Прыклад Павел Слюнкін. Ну, я зашмат малады быў для гэта. Я думаю, там трэба было ўзровень нейкага міністра, віцэ-прэм'ера, ці хаця б віцэ-міністра, хто мог бы выступіць супраць гэтай сістэмы, ускрыць і паказаць, наколькі яна неэфектыўная. Праблема для Угоршчыны, як мне падаецца, вось у сэнсе іх перахода ад аўтакратыі да дэмакратыі, у тым, што Орбан пабудаваў сістэму, якая ну, ўжо такая недэмакратычная, она не цалкам дэмакратычная, она аўтакратычная, як мінімум. І зараз пры канстытуцыйнай большасці, якую будзе мець Мадзяр, чалавек, які прыходзіць да ўлады, ці будзе ён вяртаць гэтыя інстытуты ім уладу, так? Ці ён усё ж такі вырашыць, што трэба гэта захаваць у сваіх руках. І у яго ёсць магчымасць выбудоўваць таксама аўтакратычную Венгрыю, але ўжо ў сваіх інтарэсах. А якія яны там будуць? Кожны палітык павінен праходзіць праз выбары. Калі твая папулярнасць будзе зніжацца, у яго яна невідавочна будзе зніжацца, то які шлях ён набярэ? Стаяць на прынцыпах дэмакратыі ці, ну, в прынцыпе, можна і сістэму захаваць, калі яна зараз працуе на мяне, а яна будзе працаваць на яго зараз. Не могу не закрануть еще и питание России, потому что Мадзяр з одного боку кажа, что он будет телефоновать, что прагматычна, мы будем падтрымліваць, не будем рваць адносіны. При гэтым Кремль адмовіўся яго віншаваць, то бок яшчэ пытанне, ці падымуць там слухаўку ў Крамлі, калі Мадзяр патэлефануе. Альбо все-таки это вось, ну, дыпламатычна, трэба было сказаць, мы осуджаем, тому что Угоршчына там за заходнія санкцыі супраць нас, але будем размаўляць, будем спрабаваць уцягнуць да сябе.
Я думаю, што яны гэту камунікацыю будуць падтрымліваць на ўзроўні дыпламатаў у першую чаргу і потым адсочваць, якія крокі Будапешт будзе рабіць у дачыненні да санкцый, нейкіх іншых інтарэсаў, то бок дакладна сустрэчы на ўзроўні міністэрстваў замежных спраў яны будуць. Наконт таго, хто першаму патэлефануе, ну я б таксама не чакаў, што Масква будзе першы тэлефанаваць. Мазер публічна сказаў, што першы ён тэлефанаваць таксама не будзе, таму паглядзім, хто міргне першым. Так, я думаю, што гэтыя кантакты будуць, магчыма, не на найвышэйшым узроўні. Ну, яшчэ пытанне наконт таго, ці можа прыклад Вугоршчыны паўплываць на іншыя краіны. Тут пералічваць многія можна, там Турэччына, тая ж самая Славаччына, Сербія. Там магчымыя змены, вось, як дэманструе Вугоршчына? Я думаю, што людзі сапраўды на гэта будуць спадзявацца, але я б не чакаў, што гэта будзе эфект, які мы зможам сапраўды адчуць. То бок для людзей, канешне, гэта добры прыклад і не адзіны прыклад зменаў, але на жаль, яны аўтаматычна так не працуюць. Ну проста у гэтым шэрагу дрэнных навінаў Вугоршчына стала навіной добрай. Ну, яшчэ такое пытанне, якое, як беларус, я не магу не задаць. Многія меркавалі, што Орбан можа пайсці на маштабныя фальсіфікацыі, таму што падае папулярнасць і так далей. Ён не зрабіў гэта. Ён сам павіншаваў таксама Мадзера. Для беларускай сітуацыі надзвычайныя паводзіны, здавалася б, еўрапейскага Лукашэнкі. Чаму так? Не было магчымасці. Ён выбудаваў аўтакратычную сістэму, а не такую аўтарытарную ці нават блізка да таталітарнай, якая існуе ў Беларусі. Яны спрабавалі ўплываць на вынікі выбараў. Яны падкупалі выбарцаў, шантажавалі іх у сельскай мясцовасці. Былі вугорскія журналісты рабілі нават даследаванне, так што яны ўклалі туды дзесяткі мільёнаў, калі не сотні мільёнаў даляраў для подкупа розных выбарцаў. І яны змянілі сістэму выбараў, якая дапамагала б дзеючай партыі Фідэш выйграваць гэтыя выбары. То бок нават калі за цябе галасуюць менш людзей, раздзелена краіна такім чынам, што ты будзеш атрымліваць ўсё роўна дыспрапарцыянальная колькасць месцаў у парламенце. І ўсё гэта не спрацавала. А не спрацавала, бо ён быў настолькі непапулярны і прайграў нават у сваіх галоўных месцах, дзе раней, якія давалі яму гэту перавагу. У гэтых месцах перамог Мадзер, і гэтай сістэма ў той момант, калі ён настолькі стаў непапулярны, гэтая сістэма аўтаматычна пачала працаваць на яго. То бок, у нейкім сэнсе тая сістэма захавання ўлады, якую ён выбудаваў, у нейкі момант, калі ён стаў настолькі непапулярным, стала працаваць не на яго, а супраць яго. І вось выбары і таму і правялі. І гэта дае нам надзею? Мне дае. Наконт сілавікоў. Сілавікі ж не білі, не душылі людзей у Вугоршчыне, гэта было ў Беларусі. Ці азначае гэта, што той рэцэпт, пра які гавораць беларускія дэмсілы, што калі народ супраць, і ён выходзіць масава галасаваць, то якая заўгодна сістэма абрынецца пры ўмове, што дыктатар, аўтакрат не гатовыя тапіць у крыві ўласны народ? Ну, я думаю, што тут яшчэ важна, ці ёсць у сябе сусед, які гатовы за дыктатара тапіць гэты народ. А ў Вугоршчыны такого суседа, дзякуй Богу, і я рады за вугорцаў, у іх не было. Вось, я думаю, што і Віктор Орбан таксама не мог разлічваць на тое, на што мог разлічваць Лукашенко. Ўсё ж такі, мы часта іх ставім у адзін шэраг, але гэта вельмі розныя сістэмы. Гэта ўсё ж такі краіна, якая была дэмакратычная, якая дагэтуль мела інстытуты, так, яна кантралявалася такой групоўкай, якая не хацела пакідаць гэту ўладу, але ўсё ж такі да Беларусі ім было вельмі далёка. І ў гэтым сэнсе, канешне, вугорцы зрабілі менавіта тое, што павінны былі зрабіць, калі яны хацелі перамен. Ну, это вельмі цікавая ввогуле гісторыя, такі страшны сон, прынамсі для аднаго жыхара Дроздоў. Будзем сачыць абавязкова. Дзякуй вялікі, Павел, што завіталі да нас у студыю. Павел Слюнкін, былы дыпламат і аналітык, сёння з намі разбіраў уплыў вугорскіх выбараў на нас, беларусаў, і дае нам надзею, з гэтым мы застаемся. Між тым, улада, якая не змяняецца гадамі, яна непазбежна робіцца людажэрнаю. І важна пра гэта памятаць. Тыдзень таму ў Варшаве, як і штогод, прайшоў марш ценяў. Гэтак палякі аддаюць даніну памяці польскім грамадзянам, забітым у Катынскім лесе, каля Смаленску ў 40-м годзе мінулага стагоддзя. Сёлета падчас маршу згадвалі і беларусаў. Паглядзім, як гэта адбывалася.
Witamy Państwa na 19. Katyńskim Marszu Cieni, zorganizowanym przez Instytut Pamięci Narodowej oraz Stowarzyszenie Grupa Historyczna Zgrupowanie Radosne. Patronat nad tegorocznym wydarzeniem objęło Muzeum Katyńskie. Celem marszu jest uczczenie pamięci blisko 22 000 polskich obywateli zamordowanych przez sowieckie NKWD w 1940 roku. Na mocy tajnego protokołu do paktu Ribbentrop-Mołotow Związek Sowiecki zobowiązał się do zbrojnego wystąpienia przeciw Polsce w momencie wybuchu wojny między Polską a III Rzeszą. Propaganda radziecka określała agresję na Polskę jako wyprawę wyzwoleńczą w obronie ludności zachodniej Ukrainy i zachodniej Białorusi. Sowiecka Rosja i niemiecka III Rzesza zawarły tajną umowę o wspólnym zwalczaniu wszelkich form polskiego oporu wobec okupacji. Szef NKWD, Ławrentij Beria, pisał w tajnym liście do Stalina, że Polacy są zatwardziałymi, nierukującymi poprawy wrogami władzy sowieckiej. Dla Stalina oznaczało to tylko jedno. Wszystkich należało zlikwidować. Bystrzej, wyjdę iz stroja. Porucznik Stefan Majewski. Podporucznik rezerwy Jan Felix Haurlich. Porucznik rezerwy Antoni Sieniawski. Senator Wiaczesław Bogdanowicz. Pułkownik Gwido Erwin Oden. Porucznik Aleksy Chrzanowski. Starszy posterunkowy Jan Tuszański. Гісторыю нашых герояў варта ушаноўваць, а ў раніцу з Белсата мы ушаноўваем таксама нашых карыстальнікаў сацыяльных сетак. Менавіта з гэтым танцам завітала Сандра. Прывітанне. Вітаю, сябры, даўно мяне тут не было. Ну что, давай тогда, что у нас там Напэўна, штосьці прынесла добрага. Я вам прынесла нешта незвычайнае. Шукала вельмі доўга для вас нейкія відэа цікавыя, што там людзі абмяркоўваюць, і цэлы час мне ў тык-току трапляліся відэа беларускіх артыстаў. І я вырашыла, а чаму б мне не пазнаёміць вас з новымі музыкамі нейкімі? Абсолютно давай. То мне здаецца, што я застарэла, слухаю все старое. З задавальненнем паслухай штосьці новенькае. Давайте паглядзім. Нядаўна у гурта «Ночы» выйшла новая песня «Столь». Летим. Сандра, зараз кліпы робяць вертыкальныя? Гэта проста відэа з тык-тока, таму як бы там усё вертыкальнае. Цяпер не вельмі ўвогуле робяць кліпы. Вось, больш здымаюць у соседкі, так, і там намагаюцца прасоўвацца, і мы ім сёння дапамагаем. Вось, далей я хочу вас пазнаёміць пакуль што вельмі малавядомым артыстам, які называецца Сорам. І яго не сорамна? Сораму не сорамна? Я думаю, што нам павінна быць сорамна, што мала праглядаюць, што мы яго не ведаем. Падтрымліваем Сорам і глядзім ягоны трэк, так? Так. Слухаю сумныя песні, узгадваю родныя месцы, узгадваю родных людзей, успамінаю сустрэчы, данаюся нечым, журуся, бо хацеў бы з імі бачыцца часцей. Плэйліст для ностальгічных дзён, мой натуральны кампаньён. Калі павольна час бяжыць, калі пагана на душы. Вельмі файная песня, она такая вось нешта такое новае ў беларускай Мне музыцы. здаецца, Сораму даўно пора перайменавацца ў гонар. О, як прыгожа гучыць, ну не? Вельмі Добра. пазітыўная музыка. Я думаю, што всім нам такая вельмі патрэбная. Што яшчэ? Так. Наступная песня будзе трошкі жывейшая.
Гэта спявачка Скай Мэри. Я показалася, мы гуляли з Париже. Оказалася, со мной паночка, не со мной. Ну, гэта не просто жыва, это так ужо моцна, я бы сказала. Моцна, але вось не такі вось класічны рок, які заўсёды прысутнічаў у беларускай музыцы, но ў беларускай музыцы вядома вельмі Звыклы шмат для рокаў. нас, старпёраў, скажем так. Але это вось нешта такое вось новае нейкае гучанне. Клас, не? мне Прямо спадабалася. класна. Абсолютно. Ось, а наступная песня гэта будзе спецыяльна для нас, Валер. Чаму? Зараз зразумееш, чаму. Ну-ка. Гэта жывы выступ спявачкі Дейзі Дзі. Ну і глядзім відэо. Давайте. Трэба слухаць. Вітанне. А я працягваю паказваць прыгажосць беларускай мовы ў сваіх песнях. Родна ты маёй крыві, у кожнай краплі твой дар, твой дом. Твои моє святло, твои реки, мой пульс, мой шлях. Я где б ни была, ты во мне, я сердце в грудях. А хочешь, я тут поделюсь с тобой Секретов. Что? супер таємницей? Ну. Хочешь? Эта песня не только для нас с тобой, а для Алины так само. Боже, да у нас сёння прямо гарадзенскі цім тутай. Ось А так. ты не ведала. Бачыце, якія рэчы адкрываюцца ў жывым эфіры, але перадаем велізарнае прывітанне сёння ў суботу для горадні нашай любімай. Прывітанне Так. ўсім нам. Вельмі любім, вельмі сумуем. І песня цудоўная. Гэта адна з найлепшых песень пра горад, мне здаецца, прямо клас. Кайф, яшчэ спявайце. Ось. Ну і апошні на сёння. Ну-ка. Гэта спявак Байскі, у якога вось толькі вось учора, здаецца, 17-го, гэта было учора, выйшаў новы трек зранку да ночы. Поехали. Ты раз, я бачу толькі твои соломые вочы. Ты в своих думках цяпер ты за мной сочиш. Сердце разбито, як экран на телефоне. Я твой знайомый сярод самых незнайомых. Сандра, маю да цябе просьбу. Можаш закінуць, калі ласка, в наш чат лінкі ці назвы, щоб можна было знайсці гэтай песні. Я задавальненне бы хацела сабе дадаць да плейліста. Абавязкова закіну. А вы можете, да рэчы, у каментарях напісаць, бо у нас же сёння пытанне дня, каго вы хочаце пабачыць у эфіры Белсата. То, можа, напішыце, якіх спевакоў, артыстаў, артыстак хочаце пабачыць у нас? Будем перамаўляцца і таксама Так. іх таксама спрабаваць прыцягнуць. Можа, атрымаецца камусьці прыйсці да нас. Абсалютна, ну я думаю, што ёсць на гэта шансы, тым больш, што сёння у нас таксама будуць незвычайныя абсалютна госці, думаю, можам ужо сказаць. Да нас сёння ў студыі далучыцца Увага і Ірдарат, таксама, які выпусцілі новы альбом, новую песню і нават кнігу, дарагія сябры. Але яшчэ нагадаю, што мы чакаем вашы адказы на пытанне пра тое, якіх гасцей варта яшчэ запрашаць у студыю раніцы з Белсатам і на якія тэмы вам цікава было бы, каб мы размаўлялі з нашымі гасцямі. Ну так, бо часам здаецца, ну вот адбываецца нешта і здаецца, што гэта цябе ніяк не датычыць. А потым аказваецца, што гэта была вельмі важная падзея, на якую не звярталі ўвагі. Ну, глядзіце, напрыклад, у Беларусі Савет Рэспублікі канчаткова адобрыў законапраект пра ЛГБТК+. Зараз ён адправіцца на подпіс да Лукашэнкі, які, як чакаецца, зацвердзіць гэты дакумент. Чаму гэта важна? І тое, што прапісана ў дакуменце, тычыцца насамрэч нашмат шырэйшай групы людзей, і пра гэта мы патлумачым у нашым наступным матэрыяле. Беларусь канчаткова ўступіла ў эпоху татальнага ідэалагічнага кантролю над прыватным жыццём. Александр Лукашенко падпісаў маштабны пакет зменаў у заканадаўства, дзе самым рэзанансным стаў артыкул «Прапаганда гомасексуальных стасункаў, змены полу, бяздзетнасці і педафіліі». Галоўная хітрасць уладаў – стварэнне ідэалагічнага вінегрэту. У адной фармулёўцы праз коску пералічаная сексуальная ідэнтычнасць, асабісты рэпрадуктыўны выбар і цяжкае крымінальнае злачынства педафілія. Многія памылкова лічаць, што калі яны не належаць да ЛГБТ-супольнасці, то закон іх не тычыцца. Але гэта не так. Артыкул аб прапагандзе бяздзетнасці робіць патэнцыйным парушальнікам амаль кожнага. Тэарэтычна нават білборд з выявай шчаслівай пары без дзяцей можа быць прызнаны прапагандаю.
Бо чаму яны не цяжарныя, чаму няма дзяцей і гэтак далей. Пост у соцсетках накшталт «Як жа добра жыць для сябе, вандраваць і не думаць пра пялёнкі» цяпер падстава для штрафу. Любы фільм, дзе галоўныя героі child-free або прадстаўнікі ЛГБТ можа быць забаронены, а яго распаўсюд пакараны штрафам да 1350 рублёў або арыштам да 15 сотняў. Закон афіцыйна пачне дзейнічаць праз 2 месяцы пасля публікацыі, аднак праваабаронцы раяць рыхтавацца ўжо зараз. Выдаліце старыя пасты ў соцсетках, рэпосты і лайкі пад матэрыяламі, якія тычацца ЛГБТ або ідэяў child-free. Будьце асцярожныя ў каментарах. Любая публічная падтрымка права чалавека на бяздзетнасць цяпер можа быць расцэненая як фармаванне прывабнасці. Памятайце, што ў беларускіх рэаліях нават скрыншот з прыватнага чату можа стаць падставай для справы. Ну і яшчэ адна тэма, якую мы не можам сёння не закрануць, якую вельмі шчыльна абмяркоўвалі ў сацыяльных сетках нашыя суграмадзяне. Акуратна сёння, 18 красавіка, у Белавежскай пушчы быў запланаваны тэхнарэйв, Валер, тэхнарэйв. Вялікі канцэрт электроннай музыкі. Чаму б не? Але гэтая навіна выклікала абурэнне ў соцсетках. І канцэрт перанеслі на жнівень. Ну вось толькі ці развязвае праблему ввогуле вось гэты самы перанос, ці будзе менш шкодзіць гучная музыка ў жніўні, а не цяпер у красавіку. Ну такое вот цікавае пытанне. Ну каб з ім разабрацца, да нас далучаецца былы ляснічы Андрэй Мядзведзеў. Андрэю, вітаем. Вітаем, спадар Андрэй. Мы трошки разгубіліся з Валерам, у якую камеру глядзець, але ўжо мы вас бачым. І хацелі запытаць пра тое, як вы, як былы леснік, які чалавек правёў вельмі шмат часу ў лесе, хадзіў, ведае павадкі жывёліна, ведае рытм жыцця лесу, як вы асабіста ставіцеся да такой ідэі начной вялікай музычнай імпрэзы у Белавежскай пушчы, у нашым запаведніку? Ну, канешне, я стаўлюся адмоўна да гэтай ідэі, і не толькі нават калі б гэта было не у Белавежскай пушчы, у нейкім звычайным лесе, прынамсі у красавіку, калі у птушак, асабліва у птушак сезон гнездавання, то бок, калі з'яўляюцца новыя пакаленні гэтых птушак, можна сказаць, і не толькі у птушак, і капытныя звяры, і іншыя жывёліны, яны якраз увесну праходзяць гон, праходзяць іншыя іхнія сувязі, якія ўплываюць на далейшую папуляцыю. Таму, канешне, фактар непакою, ён вельмі недарэчны ў такі перыяд. Тое, што яны там перанеслі на жнівень, гэта такі кампраміс, не кампраміс, але ж трошки лепей, прынамсі, як бы гэта было там, дзе яны збіраліся гэта рабіць, у сядзібе Дзеда Мороза, так званай, якая знаходзіцца проста ў сярэдзіне лесу. Тое, што яны казалі, што там да лесу неяк далёка, нейкая там вёска і гэтак далей, насправдзе там сапраўды даволі такі шчыльны лясны масіў, і сярод яго вось гэтая сядзіба так званая. І праводзіць там уначы вось гэтае мерапрыемства, калі там будзе гучныя такія дэцыбелы і гэтак далей, гэта проста парушае нават правілы, якія ёсць у прыродакарыстанні. Таму што нават у горадзе... давайте нагадаем, якія правілы ёсць прыродакарыстання, вось што канкрэтна яны парушаюць. Но яны парушаюць, што яны ствараюць фактары непакою у перыяд гнездавання птушак і размнажэння іншых жывёл. Нават у горадзе забаронена у такі час, напрыклад, калі гэтыя камунальныя службы, яны часам змагаюцца з такімі варонамі, гракамі, якія будуюць гнёзды на дрэвах і замінаюць там камусьці, то увесну гэтыя змаганні спыняюцца, таму што нельга турбаваць нават гэтых нібыта шкодных птушак у горадзе у час гнездавання. А Белавежская пушча — гэта запаведная зона. Тое, што яны яе перарабілі ў гэты вось
такое нейкае падабенства шоу, нацыянальны парк, які нібыта там можна і паляванне рабіць і так далей, і у тым ліку вось гэтыя всякія забаўляльныя імпрэзы, то яно не адмяняе таго статусу запаветнага, які існуе ўжо шмат стагоддзяў, тому што яшчэ за часамі Вялікага княства Літоўскага гэты лес лічыўся уласнасцю вялікага князя, і абы хто там, абы што праводзіць не мог. Вось. І сапраўды гэты тэхнарэйв, так званы, ён стварыў бы вельмі шмат небяспечных чыннікаў для насельнікаў гэтага лесу старажытнага. Андрей, паслухайце, а як так ввогуле сталася, што нават вось гэтыя касметычныя змены, пераносы, там яшчэ і месца трошкі памянялі, яны сталіся магчымыя, ну, пасля вось гэта абурэння ў сацыяльных сетках. Чаму адміністрацыя Белавежскай пушчы сама не спыніла, не перарвала ўсе гэтыя магчымыя размовы на сам пачатку? Ну, бо гэта лес. Ну, там же таксама ляснічыя працуюць, там таксама людзі, якія дакладна ведаюць, што гэта будзе шкодзіць і звярам, і птушкам. Ну, як так? Ну, справа ў тым, што гэтыя вось нацыянальныя паркі, усе асабліва ахоўваемыя прыродныя тэрыторыі ў Беларусі, яны належаць да кіраўніцтва справамі Лукашэнкі. Гэта такое ведомство, якое мае на мэце далёка не ахову прыроды, а якраз такі выкарыстанне і атрыманне нейкіх прыбыткаў ад гэтых асабліва ахоўваемых тэрыторый. І мы ведаем сітуацыю ў Беларусі, буквально вось папярэдні сюжэт расказваў пра новы закон, і гэта мы ведаем, што гэта не адзіная падстава для ўсялякіх рэпрэсій, і мы разумеем, што нават у лепшыя часы таму, хто працуе вось у гэтай сістэме кіраўніцтва справамі Лукашэнкі ў гэтых нацыянальных парках, даволі небяспечна выказвацца неяк супраць свайго кіраўніцтва. І вось гэтыя якраз кіраўнікі нацыянальных паркаў, яны ёсць аднымі, ну, напэўна, найнебяспечнейшай чыннікам для гэтых нацыянальных паркаў. Тому што, напрыклад, у Прыпяцкім нацыянальным парку, дзе мне пэўны час даводзілася працаваць, выкарыстоўвалі унікальныя лясныя масівы прыпяцкіх поймавых дуброваў для атрымання драўніны для вырабу паркету. Яны афармлялі усялякімі там рознымі шляхамі гэтыя высечкі, нібыта санітарнымі і гэтак далей, каб выкарыстоўваць гэтыя дубровы. У Белавежскай пушчы адзін з кіраўнікоў Прыпяцкага, ён потым пэўны час, Мікола Бамбіза, узначальваў Белавежскую пушчу, і там ён нібыта знайшоў вялікі ачаг караедаў, якія нібыта з'ядалі тую пушчу, і распачаў там таксама вялікія высечкі, але гэта было яшчэ там у сярэдзіне, здаецца, 10-х гадоў, калі яшчэ можна было падняць нейкі шум, і гэта спынілася. Таму вось гэты грамадскі розгалас, як мы бачым, ён павінен быць, і ён уплывае. Вось тое, што адмянілі гэты красавіцкі тэхнарэйв, перанеслі там на жнівень і в іншую лакацыю, гэта, ну, адзін з прыкладаў станоўчага ўплыву грамадскай думкі і нейкага абмеркавання ў грамадстве на тое, што адбываецца вось у гэтых асабліва ахоўваемых прыродных тэрыторыях. Спадару Андрей, вось вы сказалі некалькі прыкладаў таго, якія парушэнні ёсць у запаведных зонах. Яны робяцца з дазволу, а нават пад прыкрыццём кіраўніцтва нашых запаведнікаў. Але наколькі гэта распаўсюджана, то бок гэта прям такая сталая практыка, і якія яшчэ рэчы робяцца, якія застаюцца па-за законам, вось, але ўсё ж такі рэалізоўваюцца ў нашых запаветных лесах, і якія шкодзяць менавіта нашай прыродзе. Ну, разумееце, яны нібыта афармляюць усё, каб яно было па законе. Вось афармляюць на паперах, што гэтыя, напрыклад, дубровы, якія ўзгадаваў на Прыпяці, яны старыя, там засыхаюць і патрабуюць санітарных высечак. У пушчы таксама вось яны там афармлялі нейкімі караедамі і так далей. Тут вось
сапраўды вельмі небяспечная, самая, напэўна, небяспечная з'ява, якая адбываецца ў нашых лясах, гэта вось высечкі. Яны змяняюць цалкам біяцэнозу, якім абітае все жывое, скажем так. Яны лясную тэрыторыю ператвараюць у нейкую пустэлю, якая не мае зусім іншую структуру мае. Там, канешне ж, нейкая прырода існуе, але ўжо тыя насельнікі, якія былі ў лесе, яны мусяць кудысьці міграваць альбо гінуць. І таму, вось, канешне, змена гэта ляснога біяцэнозу на якісьці іншы, на высечку, гэта вельмі кепская з'ява. І, на жаль, у запаведных тэрыторыях таксама гэта адбываецца. Пад рознымі нагодамі гэта ўсё афармляецца, і нібыта яно па законе. Ну, але ж мы ведаем, у нас з людзьмі, як сказаў той самы кіраўнік галоўнай Беларусі, што не да законаў. А што казаць пра дрэвы, пра лес, тут увогуле досыць складана нешта пра законы казаць. Вось. І, канешне, вялікую шкоду наносіць будаўніцтва. Вось я зараз, рыхтуючыся да гэтага эфіру з вамі, пакруціў гэтую інтэрактыўную мапу Белавежскай пушчы і параўнаў. Я там быў калісьці гадоў, можа, 15 таму, і там ужо панабудавалі усялякіх гатэльчыкаў, усялякіх нейкіх сядзібаў, нашмат болей, чым гэта было раней. Вось. І, канешне, гэта таксама ўплывае на тую запаведную ролю, якую павінна выконваць Белавежская пушча. Вось. Што тычыцца адносінаў нашых чыноўнікаў, нашых гэтых лясных начальнікаў, тут таксама такі вялікі чыннік, які ўплывае на ўсе нашы лясы. Яны яшчэ, напэўна, годзе ў 18-м змянілі лясны кодекс, і там яны змянілі так званыя групы лясоў. Яны змянілі ўзросты высечак, галоўнае карыстанне, калі лес цалкам высякаецца і садзіцца новы. І гэта дазволіла ім павялічыць аб'ёмы гэтай нарыхтаванай драўніны. А зараз, дарэчы, у іх ёсць праблема з тым, каб гэтую драўніну рэалізоўваць. Мы бачым, Лукашенко пастаянна гэтых лясных чыноўнікаў, як ён кажа, ператрахівае на гэтых дзялянках, калі там застаецца гэтая невывезеная драўніна, яна псуецца, таму што раней яны разлічвалі, асноўным спажыўцом гэтай драўніны былі краіны Еўропы, то зараз гэта застаўся толькі там расійскі рынок, альбо нейкая далёкая дуга, куды той лес не патрэбны, у Расіі свайго хапае. І таму, на жаль, гэтае чынавенства, яно вельмі кепска пралічвае тое, што яно робіць, а шкоду яно робіць значна. Ну, жахлівая ситуация. Да, наконт того, что они бы все продали, как могли. Лукашенко, коли памятаем, и поветра збирался европейцам продавать. А у пуши, я нашим глядачам нагадаю, у Беловежской пуши только 10% усёй пуши маюць уласна запаведны характер, а астатняе это вось такая камунальная гаспадарка. Андрей, дзякуй вялікі вам за сённяшнюю размову. Я нашим глядачам нагадаю, был і ляснічы Андрей Медведев был з нами на сувязі. Дзякуй. Дарагія сябры, а што думаеце вы пра гэтую справу? Як нам ахоўваць нашыя запаведнікі, асабліва Белавежскую пушчу? Пішыце ў вашых каментарах, а мы запытаем таксама Сандру пра тое, ці ўжо пісалі нейкія каментары нашыя гледачы. Так, Сандра, ўжо на месцы. Прывітанне, што там у нас з каментарамі? Да сябе хутчэй. Ну што, пра пушчу вось пішуць, напрыклад, пакінулі нам каментар пра тое, што там вось не месца для тэхнарэйва, затое для багатых турыстаў, для палявання, то вось так, месца. Можна і зубра ўпаляваць, прычым не старога, не хворага, а маладога, чаму не заплаці там сколько-то тысяч евро. Мне спадабаўся пост адзін у Трэс. Ён, правда, такі трошкі рэзкі. Вось, але на гэтую тэму пісаў спадар цыганкоў. 18 красавіка ў Белавежскай пушчы хочуць правесці рэйф. Унікальная падзея, калі чырвонакніжныя жывёлы змогуць назіраць за звычайнымі. Ну так. Ёсць у гэтым нейкая праўда, і
для мяне перанос гэтай падзеі таксама мне вельмі шмат чаго У змяняе. Беларусі столькі цудоўных месцаў, дзе можна зрабіць Дакладна, крутыя дакладна. канцэрты, правда, ребята? Пры Не гэтым- абавязкова лезці ў А запаведнікі. при гэтым заўважце, традыцыйныя беларускія фэсты, яны ж адмяняюцца адзін за адным. Ну. Яны культуру знішаюць і прыроду знішаюць, вы бачыце? А гурт, вось гэты гурт, ён же ж пачаў, ягоны трэк выстреліў на «Касіў ясь канюшыну», а потым яны ж все паехалі ў Піцер, цяпер у іх выйшаў там нейкі трэк, Так. Кацюша, водка, балалайка, там я паглядзела, зашла на іхнюю старонку, я паглядзела адзін з апошніх відосаў, я была ў шоку, я думаю, навошта нам гэта весці ў Беларусі? Гэта не наша культура. Навошта яно нам? Ні ў Белавежскай пушчы, ні ў Беларусі ўвогуле нам такога не трэба. Ну а на Я Кунтлесову я только еще додам. У нас же еще гэтыя высечки, которые Андрей згадывал, яны ж паскараюць працэс апустыньвання. Припять, которую мы так любим называть европейской амазонкой, там же цяпер на Полесе пясчаныя буры. Пясчаныя буры, хто б мог подумать? Ну, добра. Мы кажам пра тое, што знішчаецца і прырода, і культура, але ў раніцы заўсёды ёсць месца для добрай, якаснай беларускай культуры. І ўжо зараз мы запрашаем вас паглядзець цудоўны кліп нашых, таксама, можна сказаць, гарадзенцаў. Гурт «Ірдарат» варажэе, і ўжо хутка самыя салісты далучацца да нас, а пакуль трошкі музыкі, каб абадрыцца, і можа час схадзіць за кубачкам кавы альбо гарбаткі, і абавязкова вяртайцеся ўжо хутка ў нашым эфіры цудоўнай госці. Не бойся ничего. Страшно, да, крануться, дай тебе упасть. Ворожье, чье сердце уходит под музыки душ. Ковидные, сподяюсь, я но тебе сокрыю. Ворожье, каменею, ворожье, скупит свои песни, разумею. И молоди свои полымерки, до земли хочешь бить, и молодец своим полымем кры, хочешь быть вы.
Гэта быў неверагодны, мітычны беларускі гурт «Ірдарат», у якога літаральна нядаўна выйшаў новы альбом пасля доўгага перапынку. І ўжо зараз з намі на сувязі Надзея Владимир Калач. Вітаем вас, дарагія нашы. Рады, што вы прачынаецеся разам з намі сёння. Добрай раніцы ўсім. Добрай раніцы, даражэнькія. Прывітанне з Берліншчыны. З Берліншчыне. А мы памятаем пачатак, гарадзенскі пачатак таксама вашага шляху і заўсёды з гонарам гаворым, што «Ірдарат»-та. І можна сказаць, і гарадзенцы. З нашай гарадзенскай банды. Можна так сказаць. Між тым, калі гаворым пра сам альбом. Быў рэліз «Бестыярыум», мы вас віншуем з ім. Вельмі круто. Перш чым перайсці да яго, хацелі ўдакладніць, адбіцца ад вашага кліпу, бо перад гэтым размаўлялі пра вось гэту задумку чыноўнікаў зладзіць тэхна-рэйв, там фестываль велізарны ў Белавежскай пушчы. Вы свой кліп дзе здымалі, наколькі там было гучна, і ці вы падумвалі дзе-небудзь выступіць, адбабахаць, ну, скажем так, у запаведніку якім-небудзь? Ці гэта не ваша? Па-першае, «Варажэй» — гэта даволі такі стары кліп з 2017 года, так? Дзесьці так. То я ўжо нічого не памятаю. Мы яго здымалі пад Лагойскам, не вельмі далёка ад трасы, таму мы знайшлі просто такі магічны спот, адзін на ўвесь лес, і там здымалі яго. Так што мы... Спадзяюсь, не турботілі жывёлак там местных. Залічваецца адказ. Давайце тады пра цяперашнія часы. Ад папярэдняга рэлізу мінула амаль 10 гадоў. І вось, ну як, 10 гадоў працавалі над новым? Як гэта адбывалася? Не зусім так. Мы працуем увесь час, і за 10 год мы ўжо выпусцілі 3 сінгла з кліпамі. «Сэрца расколата», «Зорамі», «Ваўкалак». Мы выпусцілі цэлы жывы альбом «Show in the Woods», які мы здымалі ў лесе падчас пандэміі. Гэта было наше выказванне, бо мы падтрымлівалі ўсе гэтыя ковідныя абмежавання, і мы гралі для лясных духаў, а потым з гэтага жывого матэрыялу мы зрабілі альбом і ўжэ яго выпусцілі тут у эміграцыі. Таму без дзела, без работы мы не сядзелі. Але над «Бестыярыумам» працавалі з 19-го года. 6 год, я думаю, так? 6-7 год, так. З перапынкам на турму, прабачце, да? Так, вымушаны перапынак у нас ўсё ж быў такі. Але мы ў турме працавалі таксама, у перапісцы нашай. Все было, я працавала над тэкстамі, а Владзімір над дызайнамі. Так, і падчас гэтага перапынку вымушанага наша ідэя гэта альбома, яна пашырылась, паглыбілась, набыла новыя сэнсы, новыя слаі сэнсаў. Таму можна сказаць, што нават у гэты вымушаны перапынак нас было не стрымаць. Вось. У нас есть маленький кавалочек одного клипа. Давайте мы покажем нашим глядачам, разом послухаем и вернемся до размовы. Давайте, запускаем. Вось так, маленькая пробачка вашага альбома ўжо зараз у нашым эфіры была, але нягледзячы на то, што вы на Берліншчыне, у нас у студыі вашая кніжка, якая з'яўляецца, можна сказаць, часткаю гэтага альбома, бо ён заснаваны на беларускай міфалогіі. Ну, цікава, што і нашы гледачы ў стрым-чаце пішуць таксама, што вось выйшаў альбом, цешацца, радуюцца разам з намі і пішуць пра тых жа нячысцікаў, пра якіх ёсць і
у кнізе і ў альбоме. Самы небяспечны даўганосік Бульбяны, найхістунейшы хістун, проста хістуніша рэжыму. Вось так пішуць. Ну а калі вяртацца да кнігі, тут, бачыце, тут і тэксты ёсць, тут і ілюстрацыі, нячысцікі. Ну але вот так, каб кнігу выпускалі музыкі да новага альбому, ну так я сходу нават і не прыгадаю, хто яшчэ дзе апошнім часам так рабіў. Чаму вы вырашылі менавіта так зрабіць? Бо гэта было неабходна і патрэбна. У гэтых вашых Еўропах мы выступаем з часоў, калі гэта яшчэ не было мейнстрымам. З 12-15 года мы турылі па Еўропе, і для нас звычней выступаць для італьянцаў ці немцаў, чым для беларусаў, бо гэта часцей было. І мы праміж трэкамі мы расказвалі пра гэтыя песні, але гэтага было недастаткова. І мы вельмі жадалі знайсці нейкі фармат, у якім мы зможам закахаць людзей у беларускую культуру, дзе былі бы, мы таксама маем тут бестыяры, дзе былі бы нашыя казкі, беларускія легенды, наша інтэрпрэтацыя, бо гэта аўтарскі прадукт, дзе былі бы і тэксты і пераклады, і зрабіць білінгвальную кнігу на ангельскай і беларускай, бо наш слухач еўрапейскі не размаўляе на мове. І яшчэ зрабіць гэта ў золаце, каб чалавек бярэ гэта ў руку і бачыць, што гэта каштоўнасць, гэта артефакт. Гэта, можа, першы артефакт беларускай культуры ў яго жыцці, так хай будзе ў золаце. І ўсё, у гэтай працы ёсць усё. Калі чалавек можа чытаць ангельскай, гэта магчыма. Беларускай магчыма. Не можа чытаць, напрыклад, дзеткі. Ёсць ілюстрацыі. І яшчэ там ёсць шмат нашай любві. І яшчэ кожны раздзел – гэта песня. То бок вы можаце, напрыклад, прачытаць пра ваўкалака, паглядзець ваўкалака, паслухаць ваўкалака. І нават тактыльна яна такая ўся шыкоўная, папросту шыкоўная. Мы закахаліся, скажам шчыра, і ўжо ўчора на літучцы абмяркоўвалі, як уся рэдакцыя будзе набываць вашу кніжку сабе, пачытаць дзецям, ну і, можа, напэўна, в падарункі таксама. Так што, ребята, глядзіце, які шыкоўны падарунак вы нам зрабілі. Дзякуй вам. Ну і можна сказаць, што гэта такі велізарны асветніцкі праект і асветніцкі і для беларусаў, дарэчы, і таксама і для замежнікаў. А што вось наконт слухачоў, у прыватнасці еўрапейскіх, як яны рэагуюць на беларускамоўны гурт? Мы ведаем па вашых рілсах, па відэа вы спакойна размаўляеце па-ангельску, у вас вельмі шмат фанаў не з Беларусі, з захаду. Ну, як вам падаецца, што іх прываблівае ў вашай, я падкрэслю, беларускай творчасці? Ну, я мяркую, па-першае, гэта энергія, якую мы трансліруем са сцэны падчас нашых жывых выступаў. І ведаеце, на любой мове можна спяваць, і яе нават не разумець, але адчуваць нейкую сувязь, нейкі канект з артыстам. І гэта прыходзіць ад таго, як артыст сам па сабе разумее, што ён нясе, які месадж ён нясе са сцэны, што ён кажа са сцэны. Таму наша публіка, наша аўдыторыя, она захоплена нашым перажываннем таго, што мы граем. Здаецца так. Але пасля канцэртаў, як мы дайшлі да кніжкі, да самой, таму што ідэя зрабіць кнігу з'явілася толькі ў вымушанай эміграцыі, калі мы зноў пачалі гастраляваць. Пасля канцэртаў у Італіі, у Германіі, у Нідерландах да нас ўсё часцей падыходзяць людзі і кажуць: мы не разумеем, што вы пяеце, аб чым вы пяеце, але гэта неверагодна, і мы хацелі б даведацца больш. І таму мы вырашылі, што нам патрэбен нейкі такі рэсурс, дзе мы зможам дадаць пераклады, трохі культурнага кантэксту
і наше разуменне таго, што таго, чаму і як мы гэта робім. І першапачаткова мы думалі зрабіць такі велізарны буклет, вялікі буклет да дыска, да альбома. З цягам часу і з падтрымкай Art Power і German Marshall Fund мы змаглі зрабіць, расшырыць фармат да паўнавартаснай, І паўнацэннай. гэта цудоўна, што ёсць падтрымка для беларускай культуры. Плытка уключена ў кнігу. Таму на случай постапокаліпсиса ці калі... А от у нас няма. Гэта неправільна абсалютна. Я думаю, мусім выправіць гэтую недарэчнасць. Але не магу не запытаць пра такую справу. У афішах бестыярыум пазначаны як адзіны тур 26-го года. Што такое, чаму толькі адзіны? Падзяліцеся з намі таямніцаю, якая, можа, ўжо, канешне, не зусім таямніца, але давайте раскажам нашым гледачам, чаму вы будзеце мала гастраляваць у 26-м годзе, Надзея? Прадэманстраваць? Прадэманстраваць найлепей. Вау! Віншуем вас! Віншуем! Дзякуй вялікі, так вырашыў сусвет. Таму ў гэтым годзе у нас не 2 рэліза, не толькі альбом і кніга, але і новы чалавек. Мы чакаем дзіцяці ўжо гэтым летам, таму гастролі ў гэтым годзе папрост немагчымыя. Таму, хто хоча побачыць Эрдарат на сцэне, паслухаць бестыярыум нажывую і адсвяткаваць з намі столькі падзей, адзіны шанец. Адзіны шанец, і тур стартуе уже на наступным тыдні. Я цябе на развітанне толькі яшчэ дадам такі моманцік цікавы. Вы да вымушанай эміграцыі якраз вярнуся. Вы калі сядзелі за кратамі, мы з яшчэ адным нашым супольным сябрам, гарадзенскім музыкам Пашам Трыпуцем, збіраліся разам і глядзелі канцэрты Эрдарат. І так вас згадвалі такімі цудоўнымі словамі. Дзякуй вялікі вам, сябры, дзякуй за гэтую размову, дзякуй за вашу творчасць, за вашу энергію ў золаце. Можна сказаць, што вы ёсць золата беларускай культуры. Наш нацыянальны скарб, таму, дарагі сябры, карыстайцеся гэтай адзінай магчымасцю і пайдзіце абавязкова наведайце канцэрты бестыярыум Эрдарат. Адзіная магчымасць унікальная ў гэтым годзе, а потым спадзяемся на наступны рэліз, якім вы з намі падзеліцеся. Калі ідзе бліжэйшы канцэрт, ці яшчэ можна набыць квіткі? Давайте раскажам нашым гледачам. Так, канцэрты будуць у 24 красавіка ў Варшаве, 25 у Познані, 26 у Берліне, потым 28 у Празе з гуртом Деларейн і у Брно з гуртом Деларейн. І 1 траўня будзе Кракаў. Мы вырашылі так праехацца больш па Польшы і Чэхіі ў гэты раз, бо мы хацім данесці наш прадукт да беларускага гледача, да беларускага слухача. І таму мы вырашылі такія больш беларускія кропкі выбраць у гэты тур. Вось. А яшчэ для ўсіх тых, хто не можа далучыцца ўжывую да нас, у нас будзе жывая прэзентацыя на канале Сепультура Лайв 23 красавіка. Вось, так што, калі няма магчымасці даехаць на адзін з гэтых канцэртаў, далучайцеся да нас онлайн, распавядзем пра кнігу, пайграем музыкі, канешне. Вось, і з задавальненнем прэзентуем вам наш творчы прадукт такі. А ці ёсць у вас нейкая песня з гэтага альбому, якая мае асаблівыя сэнсы, і можаце расказаць яе гісторыю? Ой. Я разумею, што кожная, канешне, мае штосьці за сабой, але вось нешта, што застаецца асабліва ў сэрцы. До турмы было напісана 2 песні: «Ваўкалак» і «Русалка». Усе астатнія былі напісаныя падчас калоніі. І кожная з іх гэта
барацьба і перамога света над цемрай. Таму я не магу падзяліць, якая была больш асаблівая з іх. Я магу сказаць, што нават у пекле можа жыць дабро, святло і прыгажосць. І яны гэта даказваюць тым, што яны існуюць. І гэты альбом у рэшце рэшт, ён не пра пакуты, ён пра жыццё і любоў. Так што ўсе асаблівыя яны, і я вельмі радая, што гэта здзейснілася. Для нас гэта такі ж цуд. І гэта будзе гэты тур, гэта прэзентацыя, гэта як святкаваць немагчыма добрае нешта, якое адбылося насуперак усяму. Які ж вы кайфовыя сябры. Дзякуй вялікі вам за размову. Будзем у кантакце. Мы яшчэ спадзяемся. Завітаем на канцэрт, спадзяюся, правда, І Валерый? атрымаем таксама вось гэтай цудоўнай кнігі. Будем вельмі рады вас бачыць. І ў нас Супер. там будзе бонус, мы забылі сказаць. Так? Ну ладно. Так, ну. Мы будзем... Упершыню мы зробім прэзентацыю кнігі. Мы яшчэ абвесцім у нашых соцсетках, але за гадзінку до таго, як наша саппорт-група будзе граць, мы зробім мікрапрэзентацыі там кнігі, дзе сустрэнемся з людзьмі, хто захоча, раскажам пра альбом, адкажам на пытанне, падпішам усё. Таму будьце з намі варта ў зарэзерваваць соцсетках, больш мы часу. скора абвесцім. Дзякуй вам велізарна і жадаю вам цудоўнага туру, поўных заляў, неверагоднай, неўтаймаванай энергіі ўсіх беларусаў свету. Для вас сёння з намі ў раніцы з Белсатам гурт «Ірдарат». Дзякуй вам вялікі, Надзея. Чакаем, і Владимир, вас таксама на канцэртах. А ў нас у раніцы з Белсатам чарговая тэма і чарговая беларуска неверагодная, якая знаёміць еўрапейцаў з нашым абсалютна выключным кайфовым беларускім мастацтвам. Гэта Руфіна Базлова з праектам «Framed in Belarus». Яна была ў нас у студыі, мы тут разгордавалі вось гэтыя палотнішчы таго, што яна робіць, але яна трапіла на міжнароднае трыенале тканіны ў польскім горадзе Лодзь, і гэта адна з самых вялікіх падзей у свеце, прысвечаных сучаснаму тэкстыльнаму мастацтву. Мы адправіліся ў Лодзь разам з ёй, а мы сядзім з Валерам на канапе і ганарымся ў чарговы раз. Я Руфина Базлова, художница, и сейчас мы едем на мой воркшоп проекта Framed in Belarus, который пройдет в музее текстиля в Лодзе, где сейчас как раз проходит и сегодня закрывается триеннале текстильного искусства, где представлена, собственно, часть проекта Framed in Belarus. Поэтому и посмотрим, и повышиваем. Проект Framed in Belarus – это проект, посвященный историям политическим заключенным в Беларуси. И в этом проекте участвуют люди со всего мира, которые, собственно, вышивают истории этих политических заключенных по моим схемам. There are patterns of stories of political prisoners you could take, you could choose. They're different, and when you choose the pattern, you find the name of the political prisoner, the name and the surname here on the list. Идея вообще самого проекта пришла в 2021 году, в январе, когда уже было понятно, что протесты в Беларуси сошли на нет, так или иначе, и что количество политических заключенных очень быстро росло. И я поняла, что мне хотелось об этом поговорить, и что это важная тема. You will get instructions and also the link like to read the story about political prisoner and instructions again. And when you're ready, I will send you all the deadlines, and I will ask you to take photos and in the end to write the comment as part of the stitching, and then send it to me. Тогда было 600 политических заключенных, и казалось, боже мой, как много людей, как я это вообще смогу реализовать. Но на данный момент у нас уже готово 685
5 вышивок. То есть, по сути, мы уже сделали больше, чем было на тот момент, когда решалось. Но на самом деле эти 685 это, по сути, каких-нибудь 7-8% от общего числа политических заключенных в Беларуси сейчас, на данный момент. Сегодня можно поучаствовать в проекте в рамках исключения на вышивку дается Заўсёды рада расказваць вам пра неверагодныя праекты беларусаў, беларусак, якія проста выбухаюць, расквітаюць і пахнуць па ўсім свеце. Вясна на вуліцы, вясна ў нас у студыі. Разам са свежым лісцем, разам са свежымі кветкамі прыходзяць новыя пахі і новыя натхненні. І менавіта з гэтым сёння абсалютна незвычайнай тэмай да нас у студыі завітала Ганна Прышывалка. Прывітанне, Ганна. Вітаю, сябры. З вами рубрика «Раніца на стылі». І так, сапраўды, тэма сёння незвычайная і цікавая. Яна будзе, я мяркую, не толькі жанчынам, але і мужчынам. Мы паглыбімся ў чароўны свет парфумерыі і абмяркуем тренды гэтай моднай сферы. Так, на водары таксама ёсць тренды. Але першае, што трэба ведаць пра водары сёння, гэта тое, што канцэпцыя знайсці свой водар не актуальная. Наадварот, зараз мы збіраем сваю парфумерную капсулу, дзе ёсць водары на кожную пару года, час сотняў, нагоду і настрой. Напластоўваць пахі таксама не лічыцца ганебным. І многія прыходзяць да таго, што пачынаюць калекцыянаваць улюблёныя водары. Гэтая канцэпцыя выдатна кладзецца на разуменне таго, што існуе нюхальная памяць. Я думаю, вы пагодзіцеся, што пах заўсёды выклікае ў нас устойлівыя асацыяцыі, успаміны, адчуванні. І цяпер, выкарыстоўваючы палітру водараў, мы можам узмацняць гэтае адчуванне, ствараць эмоцыі і новыя нейронныя сувязі. Робяцца папулярнымі незвычайныя водары, водары з гісторыі, і гэта зноў пра ўплыў паху на наш сэнсарны досвед. Цяпер мы можам сустрэць парфуму з пахам травы і сена, мокрай зямлі, асфальту, бетону і гуму, бацвіння памідораў або лазні. Вельмі яскравы прыклад калекцыі з 10 водараў, створаная ў 2025 годзе Дэмном Гвасале, дзе водары ствараюць адчуванне архіву, старога куцюру і пахнуць старымі тканінамі, дарагой скурай, пылам, Парыжам. Вельмі папулярныя сёння такія водары, якія выклікаюць адчуванне гастранастальгіі. Гэта могуць быць пахі цёплага цеста і выпечкі, кавы і колы, шакаладнага печыга і велікоднай булкі. Вельмі папулярныя водары гарбаты, белай, чорнай, зялёнай. З кветкавых пахаў мода пераключылася на фруктовыя, трускаўкі, слівы, інжыр, маракуя, гранат. У салодкія водары дадаюць цяпер нечаканыя ноты. Так, напрыклад, спалучаюцца карамель і скура, ваніль і дым, вішня і тытунь, арэхі, кавы і алкаголь. Сярод нішавых водараў вы можаце даволі выразна і рэзка адчуць ноты эфірных алеяў. Сандал, ладан, эўкаліпт, камфара і іглічныя, напрыклад, кедар і сасна, цытрусавыя, грэйпфрут, бергамот, цытрын і апельсін, кветкавыя, язмін, іланг-іланг, і ружа і мяккія, мята, гваздзік, цынамон, кардамон. Акрамя таго, змяняюцца фарматы выкарыстання парфумерыі. Акрамя духоў і туалетнай вады з'яўляюцца місцы, алеі, сцікі, парфум-рытуалы. Практычна ўсе люксавыя модныя дамы маюць сваю парфумерную лінейку. І ў многіх менавіта яна дае вельмі вялікі і важны адсотак прыбытку, які складае ад 20 до 50% ад агульнага прыбытку. Што яшчэ важна ведаць, што пры ўсёй папулярнасці люксу і прэміуму вельмі актыўна развіваецца нішавая парфумерыя і такая з'ява, як bespoke парфумеры, стварэнне індывідуальнай парфумы. Ёсць шэраг фірмаў, якія ўяўляюць сабой араматычныя лабараторыі, куды можа прыйсці любы ахвочы і разам з парфумерам стварыць свой асабісты водар. Той, хто аднойчы адкрое для сябе чароўны свет водараў і парфумерыі, ужо ніколі не зможа адмовіцца ад яго. Зычу вам знайсці такія водары, які рабілі ваш настрой выдатны, рабілі нас больш шчаслівымі і радаснымі.
так? Дякую, Ганна, ты меня натхніла. Я хочу сказать, что у меня так само есть парфумы, якія дзеляцца. У меня есть веснавыя парфумы, якімі карыстаемся на весну. Вось зараз, напрыклад, з запахам герані, альбо летнія, больш грейпфрут, альбо зімовыя, такія больш цяжкія, драўляныя. Я, конечно же, понюхаю. На гэтым развітаемся. Гэта неверагодна. На жаль, мы не можем перадаць вам водар гэтых парфумаў, але у нас у студыі таксама была мастачка Дар'я Цемра, якая рассказывала пра тыя парфумы, якімі натхніліся пахам беларускай землі. Дзякуй, вялікі, Ганна, за натхненне. Мы застаемся яшчэ панюхаем. Перадаем слово нашим рэпарцёрам. У Парыжы разыгралі карціну Пабло Пікаса, і шанец зрабіцца яе ўладальнікам каштаваў усяго 100 еўраў. Міжнародную дабрачынную латарэю правялі ў аўкцыённым доме «Крыстіс». Усяго прадалі 120 тысяч білетаў і сабралі каля 12 мільёнаў еўраў. Большая частка гэтых сродкаў будзе скіраваная на даследаванне хваробы Альцгеймера. Пераможцам стаўся 58-гадовы жыхар Парыжу, інжынер у продажах. Ён купіў білет літаральна за некалькі дзён да розыгрышу. Моя рэакцыя? Я быў здзіўлены і ўсё. Насамрэч, калі бярэш удзел у такім, не разлічваеш выйграць. Гэта проста выпадак, удача. Але я вельмі рады, бо я сапраўды цікаўлюся жывапісам. І для мяне гэта выдатная навіна. Пераможцу дасталася праца гуашу «Галава жанчыны», партрэт партнёркі і музы мастака, мастачкі сюррэалісткі Дары Маар, створаная Пікаса ў 1941 годзе падчас Другой сусветнай вайны. Рынкавы ацэначны кошт карціны прыкладна 1,5 мільёна еўраў. Гэта трэці розыгрыш латарэя «Адзін Пікаса за 100 еўраў», пачынаючы з 2013 года. Тады карціну выйграў рабочы з ЗША, а ў 2020-м бухгалтар з Італіі. Ідэя засталася той жа – зрабіць высокае мастацтва больш даступным і адначасова сабраць сродкі на дабрачыннасць. Радавацца цвіценню сакуры умеюць не толькі ў Азіі. У нямецкім горадзе Бон сотні людзей выйшлі на вуліцы, каб танцаваць сальсу і бачату пад ружовымі кронамі. Штогод вясной горад ператвараецца ў кветкавы тунэль. Вуліцы напаўняюцца прыгажосцю і пахам квітнеючых вішнёвых дрэваў. І менавіта тут збіраюцца танцоры з усяго рэгіёну. Усе, хто любіць сальсу, сёння сабраліся, каб танцаваць. Мы проста будзем гуляць па старым горадзе каля 2 гадзінаў і танцаваць у розных месцах. Гэтая падзея адбываецца раз на год, і ўсе яе чакаюць. У нас вельмі актыўная танцавальная супольнасць у Кёльне, Боне і ўсім паўночным Рэйне-Вестфаліі. Таму мы проста танцуем, кожны пад сваю музыку. Цвіценне сакуры ў Боне – штогадовая падзея, якая доўжыцца ўсяго некалькі тыдняў, з канца сакавіка да сярэдзіны красавіка. Вішнёвыя дрэвы з'явіліся тут яшчэ ў 80-х, як частка гарадской рэканструкцыі, і з часам ператварыліся ў адну з самых вядомых вясновых лакацый Еўропы. У Лондоне наведнікам выставы прапануюць незвычайны досвед – пакаштаваць зямлю. У культурным цэнтры Сомерсет Хаус адкрылася выстава «Музей ядомай зямлі». Яна прысвечана геафагіі – практыцы ўжывання глебы, якая існуе ў розных культурах ужо стагоддзямі. У калекцыі больш за 600 узораў з 44 краінаў – гліна, крэйда і мінеральныя пароды. Частку з іх можна пакаштаваць, напрыклад, лячэбную зямлю з Нямецчыны або дыятаміт з Мексікі. Яны сабралі вялікі архіў культураў і супольнасцяў, дзе людзі ўжываюць зямлю, і проста цікаўных людзей, якія гэта дакументавалі. У выніку больш за 600 відаў ядомай зямлі з усяго свету. І кожны суправаджаецца гісторыяй, як яе выкарыстоўваюць, адкуль яна паходзіць і якія ў яе геалагічныя асаблівасці. Паводле даследавання ў зямлю ўжываюць у розных частках свету, ад Афрыкі і Паўднёвай Амерыкі да Азіі. Зямлю могуць ужываць як частку традыцыйнай кухні, у лячэбных мэтах або падчас рэлігійных практык. У некаторых выпадках яе выкарыстоўваюць як спосаб знізіць пачуццё голаду.
Мяне здзівіла, наколькі гэта звычайна. Я чакала, што гэта будзе нешта дзіўнае, вельмі хрумсткае, незвычайнае, але насамрэч гэта быў цалкам звычайны гастранамічны досвед. Перасоўны музей ядомай зямлі з'явіўся ў 2017 годзе ў Амстэрдаме. Яго аўтарка, мастачка і даследніца Машару. З таго часу выстава пабывала больш як у 22 краінах, ад Еўропы да Тайваню, Бразіліі і Японіі. У Вялікай Брытаніі праект паказваюць упершыню, і ў Лондоне ён будзе працаваць да 26 красавіка. Вы глядзіце раніцу з Белсатам, Аліна Коўшык і Валерый Руселік у студыі. Есці зямлю мы не будзем, але пра зямлю пагутарым таксама. Пагутарым, але перад гэтым адзін каментар прачытаю, мне вельмі спадабаўся. Вожык Патрыёт піша, ці ёсць сярод трэндаў водар паляндвіцы. Ну вось, я маўчаў, пакуль размаўлялі Аліна і Ганна. Вот мне было што сказаць на гэтую тэму. Дома ў мяне ёсць водар паляндвіцы і сушаная рыба, але цяпер будзем гаварыць мы таксама пра важнае, вельмі важнае. Што можа быць важнейшае ў красавіку, акрамя рыбалкі? Ну вот яшчэ агарод, правда ж? Ну вот што саджаць, калі саджаць, нам раскажа сёння Вольга Верамеенка, аграномка і вялікая аматарка раслін. Прывітанне, Воля, рада цябе бачыць. І гэта, я скажу, адна маіх з любімых рубрыкаў, таму што я разумею, што я нічога не аграном, але мне гэта цікавіць. Я вось нават прыйшла са сваім питомцам, маімі питомцамі. Гэта перчыкі, якія мы тут вот высадзілі. Што такія кволыя? Кволыя пакуль. Вось я спадзяюся, што Воля дапаможа нам сваімі парадамі. У мяне, каб яны ў мяне ўсё ж такі выраслі. До конца эфіра. Нічога, яны не кволыя, нормальные перчики, они только взошли. Бачишь, там еще семяночки на листиках. Это первые листики только, они не настоящие, как бы их называются. Тому нормально все. И расстояние доброе там поміж ими. Все норм. Клас. Аліна уже амаль што аграном. Яны трошки подрастуць, а потым, калі уже з'явятся там 2-3 настоящих листика уже, гэта семядольные листочки, а тады можно будзе уже пикировать их. Вот это для меня заўсёды была загадка. А я садзіў дома перчик, ён не вырас. Вот, а чаму? Это талент нейкі трэба мець? Вот, руки адпаведнай крывізны. Што гэта павінна быць? Талент гэта, конечно, прекрасна, але у земляробстве гэта хутчэй не талент, гэта хутчэй спалучэнне назірання, вопыту і жадання, каб гэта было. То бок тут не крывыя руки. Крывыя руки это калі ты не хочаш нічога рабіць. Бок я не безнадзейны. Так, а Аліна, бачыш ты, як яна хоча, то ўжо ў перцы ёсць. І яна іх запікіруе, і будзе файна. Глядзі, я думаю, нас глядзяць тыя, хто натхніцца нашай сённяшняй размовы і падумаць, пасажу-ка я памідоры. Ці яшчэ не позна, што можна зрабіць яшчэ зараз? Першыя крокі для пачынаючых аграномаў, агароднікаў. Пра пачынаючых сёння будзем. Окей. Нічога яшчэ не позна. Я бы пачынаючым агароднікам раіла памідоры ўжо купіць у... Гатовыя, да. Бо гэта трэба таксама і шмат высілкаў, каб падсвеціць. А чалавек, які пачынае, ён ўжо не мае таго адчування і не мае таго вопыту, які дапаможа яму з гэтым справіцца. Таму я бы раіла памідоры, перцы, купіць уже рассаду гатовую. І где-то пасля сярэдзіны траўня тады ўжо высаживать. А я думаю, уже вот это саспелые. Ну тады ты уже не аграном уже, а ты уже больш, я не ведаю, як там это саспелае. Потребитель, можна сказаць. Добра, што можна пасадзіць вот таким, як я? Ужо профі Аліну не бярем. Вот таким, як я, топ-5 раслінаў, якія можна пасадзіць і быць упэўненымі, што нават у мяне яны ўзыдуць, не загінуць і гэтак далей. Ну, першае, што можна пасадзіць, гэта зеляніна. Калі, ты маеш агарод на увазе, канешне ж. На агародзікі там нейкія 2-3 грядачкі, надта не зашмат, не разганяемся. Так, не разоряемся. Зеляніна, кропік выйдзе там, петрушка, салатка. Але ліставая салатка трэба, каб паліваць трошку, але ўсё роўна. Калі ты ўвогуле можаш на некалькі год, то шчаўё можна пасеяць. Таксама часнык, можна нават зараз яравы часнык пасадзіць. Можна ты, які ёсць і патыркаць, то ён на зеляніну пойдзе ў цябе часныка, калі гэта азімый. А цыбульку можна на перо. Калі ты вельку цыбульку возьмеш і патыркаеш, то гэта будзе пер'е вырасці, і ты разламаеш, і там такія беленькія, ведаеш, такое вось самасмачнае, і цыбулька будзе.
стала. Таксама можна сівок патыркаць, это потым галоўка ў цябе вырасце. Велькая, не велькая, але нешта вырасце. Моркву таксама можна пасеяць, рэдзіску, але абавязкова трэба паліваць, вось зараз рэдзіску можна ўжо сеяць. Што ў цябе? Ну, бурачок вырасце. Ну, бульба дакладна вырасце, але зараз яшчэ рана бульбу. Холодновато. Холодновато. Як будзе ўжо глеба прагрэецца до 10 градусаў прыкладна, то можна садіць. А які капрызныя вось такія кліенты нашага агарода, і за што, можа, не адразу варта хапляцца? Вось, напрыклад, я люблю вельмі свежы гарох, але мне здаецца, што вот его пасадзіць цяжкавата, не? Гарох прекрасны. Прекрасны? Да, бабы і гарох прекрасна, Аліна. Нічога капрызнага няма. Вось халадно, гарох якраз такі не баіцца халадоў. Яго параней. Тады мінаеш вось гэтых хвароб і всякіх шкодных гэтых насекомых, якія да яго трапяць. Так што гарох прекрасна. І плюс гарох, бабы, фасоля, гарохі, усе бабовыя, яны потым еще узбагачаюць почву азотам. Калі мы іх срежем, а не вырываем, там остаются короньки с клубеньками азотфиксирующими, яны еще узбагачаюць почву. Ты еще закладешь сабе на наступны урожай да угнаення. Ольга, а калі не самому вырошчваць, а купляць гатовую рассаду, так. Як яе выбраць? Вось да бабулькі падысці, як паглядзець, якая добрая, якая не надто? Рассаду глядзі. Падходзіш, калі памідоркі. Першае, што ты пытаешься, ты пачынаючы, таму табе трэба першыя гатункі выбіраць, каб это былі нізкарослыя, не высокарослыя, бо высокарослыя, а индетерминантные, по-іншаму называется такое слово, ёсць. Іх трэба там прищипывать, подвязывать, табе гэта не это трэба. Марокко. Да, гэта Марокко, без вопыту ты там поодрываешь все, что ёсць. Значит, ён павінен быць плотны, такі тоўстенькі стебель, не вытянутый, не гнуткі, мінімум 7-8 лісткоў. Пажадана, каб там еще не было кветак, таму што калі там ёсць кветкі, раптам там уся рассада з кветкамі, то іх першае прищипнуць, таму што калі рассада мае кветкі, яна ўся... Все ідзе в кветачкі. Все ідзе ў кветачкі на плодообразование. А нам надо отщипнуть, чтобы она укоронилась, чтобы пошли корени, по-першае. Таму плотная, темно-зеленая, толстенький стебель, не вытянутая. Пожадана без кветок. Ну, калі там ёсць маленькие бутончики, то не страшно. Я записала. А я пойду на базар. записи еще раз. О! Вот так вот. А я думаю, что мы и на социальные сетки так само поставим, каб усе наши гледачи докладно ведали, как правильно обирать рассаду на рынку. Дякую. И корони, глядите, чтобы были такие пышненькие корони, хорошенькие. Корони, это наше все. Дякую велизарно. Ольга Веремеенко, наша цудоўная аграномка, была с нами у студии, дорогие сябры. А у нас мы крочим далей и глядим далейшие пригоды нашей цудоўной вышивачки Руфины Базловой, что она там робила у лодии, як прывучала палякаў вышываць беларускім крыжыкам. Моя главная цель сейчас – это поработать с архивом, с тем, что уже есть. Потому что архив – это, в общем-то, не только вышивки, это все и комментарии от самих участников проекта, и фотографии процесса создания их вышивок, документация с воркшопов, документация с выставок. Вышиваю крыжик-крыжик, а потом хочу зробить половины и обратно. Я занимаюсь памятью, и я антрополог. Я, в общем, исследую проект Framed in Belarus и работу Руфины. И поэтому я уже на нескольких воркшопах был. Это мой второй или третий старт. Мне кажется, это очень важная мемориальная работа. Да? Работа памяти в Memory Studies называется mnemonic labor. Это важная работа, но тяжелая, как и любой труд. Да? Посмотрим. Я сегодня как-то легко далось. Может быть, хорошая компания была. Для этого проекта и вообще для белорусской культуры Беларуси это важно, чтобы этот архив оставался, все вышивки оставались вместе. Некоторые участники проекта просто вышивали две вышивки. Одну дарили либо родственникам, либо самому человеку, который вышел, а вторую именно для проекта. Тут вельмі шмат таких асацыяцый прыемных ці не зусім прыемных.
са школай і урокамі трудов свідавочна гэтым усім пратэстна-мастацкім кантэкстам. Карацей, для мяне агулам асабіста это суперпрыемна. І магчымасць дакрануцца асабіста да праекта, пра які я вельмі даўно вельмі шмат чуў, это вельмі крута. На перасячэнні сацыяльнага, асабістага, культурнага, мастацкага, гістарычнага і проста медытацыі. Вельмі файны занятак, такі вяртанне да каранёў. Села вышываць, не вышывала, можа, са школы, не ведаю, ну, ось адразу бабуля ўзгадваецца як усім. І такое адчуванне, захацелася спяваць. І адразу нейкая генетычная памяць прачынаецца, абы хапіла цярплівасці дашыць гэтую зорачку. Это история, работа, которая прозвучит не один раз, а много раз на разных выставках. Дарагія сябры, цікава, ці вы бачылі, ці сустракаліся з праектам вышывання Руфіны Вазловай? Напішыце ў каментарах, ці хацелі бы далучыцца. Я ведаю, што ён дасяжны ў інтэрнэце, можна знайсці вось гэты профілі, як вышываць. І гэта вельмі класна, калі ўсё больш і больш людзей і таксама з Беларусі далучаюцца да гэтага праекта. А на наступным тыдні важнае свята радаўніца. Яно для беларусаў асабліва важнае, але мы не маглі не звярнуць увагу, што пасля гэтага святу проста застаюцца груды пластыкавых кветак, якія людзі вось прыносяць на могілкі, там хочуць ушанаваць памяць блізкіх, а потым застаецца вось гэта пластыкавае смецце фактычна. Што з гэтым рабіць? Адказ ёсць у нашай цудоўнай Ірыны. Новік, Ірына, прывітанечка, рада цябе бачыць. Прывітанне. Я таксама вельмі радая ўсіх бачыць. І сёння я думаю, што дам адказ на гэтае пытанне, бо гэты адказ знайшлі раней, чым усе вы думалі. Нашы бабулі яго ведалі. І яны рабілі кветкі папяровыя, а потым залівалі іх воскам і атрымліваліся вось такія кветачкі, вяночки. У нас, уласна, вось такія вяночки рабілі на радаўніцу, вешалі іх на помнік. І я думаю, што гэта вельмі крута, таму што найперш мы маглі падумаць пра сваіх памерлых, пра тых, каго няма ўжо з намі блізка, але хто заўсёды з намі блізка. І вось пакуль робіш кветачкі, пакуль ты фармуеш гэты вось вяночак, то і больш увагі ім аддаецца. Як на маю думку, то гэта больш важна, чым занесці на могілкі штучныя кветкі. Як жа гэта ўсё зрабіць? А вельмі проста. Мы бяром вось такую гафраваную паперу, наразаем яе ў стужкі і потым фармуем кветачку. Загінаем адзін куточак разок, а потым яшчэ разок. А потым нібы робім цукерачку. Да сябе і абратна, да сябе і абратна. І вось такім чынам мы фармуем такі ланцужок, вось тут васьмёрачкі такія падобныя. Такія васьмёрачкі падобныя, вось, которые потым стануць кветкай. Потым гэтую кветачку, калі цалкам усё зробім, мы робім вось такім чынам, фармуем ружачку, і вось яна ўжо гатова, можна адрэзаць ці адарваць і макнуць у гарачы воск. Гэта хіба самае сапраўднае цуда, бо вось яны кветачкі робяцца, і праз якую-небудзь хвіліну воск застыне, і яны стануць вось такімі цвёрдымі. Аліначка, калі хочаш, ты можаш вось зрабіць кветачку і патрымаць яе ў воску, каб яна таксама стала васкаванаю. І бачыш, яны робяцца такімі празрыстымі адразу. Вельмі прыгожа. І такі асаблівы колер. Робяцца больш яркімі, празрыстымі, такімі, і вось яшчэ, можа, трошечку так патрымай, да, каб сцякла вадкасць з кветкі. І вось ужо кветачка гатовая. Вось яна ў нас ёсць.
Далей можна яе проста замацаваць нітачкаю і прывязаць да абручыка. А ёсць яшчэ адзін спосаб. Так, можна спачатку ўсе папяровыя кветкі навязаць да абручыка, а потым абліць іх воскам. Гэта ўжо які майстарка больш любіць. Ну і разам са сваімі кветачкамі былі традыцыі занесці яшчэ памерлым яечкі ад Пасхі. Так, бо радаўніцу называлі ў нас здаўна Паскаю памерлых, Вялікаднем памерлых. Дарагія сябры, дзякуй вялікі, Ірына. Гэта цудоўная традыцыя. Працягваем вывучаць беларускія традыцыі разам з Ірынай. І мы зараз працягваем таксама вывучаць нашу гісторыю разам з вусамі скарыны. У калекцыі брытанскіх каралёў захоўваецца адно вельмі цікавае калье. Зробленае яно з вялікай колькасці каштоўных камянёў і было падоранае на вяселле будучага ангельскага караля Эдуарда VII і будучай каралевы Аляксандры, яе бацькам, дацкім каралём Крысціянам IX. Дык вось адкуль паходзіць лінія Діор? Не, это зусім іншая гісторыя. Калье гэтае называецца калье Дагмар, бо сярод іншых упрыгожванняў на ім ёсць рэпліка аднаго з самых вядомых артэфактаў дацкай гісторыі – нацельнага крыжа, які па легендзе належаў дацкай каралеве Дагмар у 13 стагоддзі. Ну і? А вось прыглядзіцеся, крыж-то візантыйскі, гэта зусім не заходняя традыцыя. І больш за тое, па выкананні ён вельмі нагадвае наш беларускі гістарычны сімвол – крыж Еўфрасіні Полацкай. Ты маеш на ўвазе, што яны звязаныя? У іх жа розныя памеры. Наш то ого-го, а тут і-гі-гі. Ну, там хутчэй падобная тэхніка выканання. Ну, агулам нам, канешне, хацелася б сказаць, што два гэтыя артэфакты паміж сабою звязаныя. Ну, але мы, на жаль, пра гэта нічога не ведаем. То навошта мы пра гэта невядома крыж слухаем? Бо, нягледзячы на шматлікія невядомыя, гісторыя незвычайнага дацкага крыжа прыводзіць нас у 12 стагоддзе да аднаго з самых велічных дацкіх каралёў Вальдэмара I і ягонай жонкі Сафіі, якая, у сваю чаргу, вельмі верагодна, была дачкой менскага князя Валадара Менскага. Менскага? Гэта што, дзеўка з Шабаноў? Чаму адразу з Шабаноў? Можа, яна з Серабранкі. Дык чаго яна так далёка забралася? А вось пра гэта давайце сёння і пагаворым. Гісторыя Сафіі – гэта цэлы маток незвычайных чалавечых лёсаў і каштоўных артэфактаў, якія, пераплятаючыся, звязваюць паміж сабой Беларусь, Швецыю, Данію, Францыю, Украіну. Карацей, будзе вельмі цікава. Дарагія сябры, падрабязнасці гісторыі пра Сафію Менскую шукайце на YouTube-канале Белсат History. І амаль уже скончыўся наш час, але мы паспеем абавязкова прачытаць вашы каментары, правда? Так, хутенька прыбяжымся, вы вось тут размаўлялі пра агарод, пра вось усе гэтыя рассады, перчыкі, памідорчыкі. Так, і тут вось чалавек нам Уладзімірович сказаў, як бы разам з адказам на наше пытанне дня, я б паслухаў эксперта, які распавёў мне, як зрабіць так, каб нічога не балела пасля перакопвання агарода ў красавіку. Трэба падумаць, хто б это такі мог. Чараўнік нейкі, відаць. Астеапат. Мы б усе хацелі так паслухаць. Вось, і яшчэ нам у каментарах пішуць, што хацелі б пабачыць Башлыкевіча ў нас. О, як бы мы хацелі. Запісалі. Так, хацелі б яшчэ, вось пішуць, што даўно не бачана было Вольгу Павук. Ага, нашу любую Марго Леўчук просяць запрасіць. Учора якраз рілсы яе новыя апошнія глядзеў. Так. Вельмі вясёлая. Марго, привет. Вожык Патрыот таксама нам прапануе запрасіць дызайнерку Canva. Я за не вельмі згодная. Мы таксама вельмі згодныя, сочым за яе творчасцю. Дарагія сябры, працягвайце пісаць. Мы развітваемся, пакажам вам яшчэ, паставім класную музыку на развітанне, а вы працягвайце пісаць каментары. Так. І заўтра пабачымся. Пока.
за порогом, тиха мантра на вустах, крок, як далеко до Бога, у задимлених містах, йду на вершину, дихає жаром Кіліманджаро. Говорить гора, не знаєш ти меж, куди ти біжиш, коли ти менеш. Говорить гора, що хочеш проси, дай з неба гора живої роси. Тим отруїли коріння, отруїли свій сад, свій сад. Тим безневинні і винні заглядають в небеса, йдуть на вершину, дихає жаром Кіліманджаро. Говорить гора, не знаєш ти меж, куди ти біжиш, коли ти менеш. Говорить гора, що хочеш проси, дай з неба гора живої роси. До небес далеко нам, створені безкрилими, до небес далеко нам, створені безкрилими ми. Народились сильними, а стали вразливими ми. Говорить гора, не знаєш ти меж, куди ти біжиш, коли ти менеш. Говорить гора, що хочеш проси, дай з неба гора живої роси. Говорить гора, не знаєш ти меж, коли ти біжиш, коли ти минеш. До тебе гора, слова й голоси, проси у небес, за нас попроси. Сёння на Белсаце. О 19-й гадзіне менскага часу падсумуем галоўныя падзеі дня ў інфармацыйным выданні студыі Белсат. Далей о 19:20 документ